Вось рэстаран «Зялёны штраль», каля сталоў эліта ўся. Яны так пэўны, што пазналі і сэнс, і радасці жыцця. Міхась Машара. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Пад хэштэгам «Джаз БССР» перад гісторыя наадварот пачынаем 61-ю серыю спадарства. З даследчыцкай статыстыкі больш 5000 разоў тэрмін «джаз» згадваецца ў польскамоўнай прэсе другой Рэчы Паспалітай, як мінімум, паводле толькі маіх падлікаў. І, дарэчы, падаецца не абавязкова ў станоўчым ключы. Часцяком сустракаецца ў кароткіх апавяданнях як элемент атмасферы або ў раскладзе радыёэфіру, вядома ж. Перагартаўшы дасяжную заходнебеларускую, а менавіта віленскую прэсу таго ж часавага адрэзку, джаз мне напаткаўся толькі некалькі разоў і пераважна ў вершах або мастацкай прозе, прычым усяго трох аўтараў – Міхася Машары, Аўгена Бартуля і Язэпа Пушчы. У кожным з трох выпадкаў джаз паўстае як элемент буржуазнага жыцця, гарадской распусты. Гэтак эпіграфам да выпуску стала страфа Машары з ягонага цыклю «Падарожжа», напісанага паводле ўражанняў ад побыту ў Вільні ў 1934 годзе і крытычна сустрэтага і з польскага, і з беларускага бакоў. Мы яшчэ пройдзем далей па тэксце Машары, вядома ж, па тагачаснай вуліцы Міцкевіча. Але перадусім пранікнем у бегла пазначаны ў мінулым выпуску тунэль. Заіграла тэма нашага колішняга героя Мішы Шпалянскага. У сярэдзіне выпуску будзе яшчэ адна. Мы ж з вамі ў той самай кропцы на віленскай мапе. Гатэль «Брысталь» з прыхільнай да джазу рэстарацыяй, жылыя апартаменты, кватэры, офісы ўсялякіх таварыстваў і бюро, рэдакцыя газеты «Наруд», фотастудыі, кравецкія майстэрні, 3 унутраныя дворыкі, на другім паверсе пачаткова-тэатральная канцэртовая заля, а пад ёй згаданая намі ў папярэднім выпуску пасаж-галерэя з крамамі і некалькімі кавярнямі, кінатэатр, а пазней радыёстанцыя, зімовы сад. Гэты комплекс выдаўся настолькі ўмяшчальным не без дапамогі архітэктара і будаўнічага тэхніка Антонія Адама Філіповіча Дубовіка. Кракатук. Адмысловец паходзіў з Пятроўшчыны, што непадалёк ад Вялейкі, працаваў не толькі ў Вільні, памочнікам гарадскога архітэктара, але і ў Беластоку, Берасці ды Менску. На ягоным рахунку болей 230 будынкаў, з іх амаль 80 храмаў на тэрыторыі сучасных Беларусі і Літувы. Як сведчыць Вікіпедыя, самы ранні ўзор стылю мадэрн у Вільні – гэта ўласная віла Філіповіча Дубовіка на гары Таўрас з родавым гербам на фасадзе. Выданне «Мотаріс» ЛТ са спасылкай на колішніх жыхароў, апісанага намі комплексу на Міцкевіча 22, сведчыць, што кватэры, як правіла, Мелі 2 выхады, кухонны і парадны, у 2 розныя двары. А ў канцэртовай зале, аздобленай Мікалоюсам Чорлёнісам, граў віленскі вундэркінд з полацкімі каранямі Яша Хейфіц. Зараз пачуем ягоную скрыпку. З самаідэнтыфікацыяй у Чорлёніса, які жыў у Друскеніках, быў пратэжэ князя Мікалая Агінскага, таксама ўсё было няпроста, заўважае мастацтвазнаўца Сяргей Харэўскі.
Тот же Чурлёнец, гениальный литовский композитор и мастак, подписывал свои творы по-польску и писал по-польску. И не так был упевнений в своей литовской мове, бо не отрымливал эдукации литовской. Як сведчыць знаўца тагачаснай віленскай гастраноміі Вальдэмар Ваўканоўскі, у адмыслова спраектаваны пасаж галерэі будынка Філіповіча Дубовіка з 1910 году запрацавала Гранд-кафе Торвірт, а з верасня 1912 той самы штраль, які ахрысцілі зялёным па колеры сценаў і мэблі ўнутры. Журналіста Рапалас Мацконі здае такое параўнанне зялёнага штраля з чырвоным. На той самай вуліцы падобная вялікая заля з багатым буфетам. Сцены пафарбаваныя зялёным, адсюль назоў кавярні. Супастаўляючы наяўныя да і паваенныя фотаздымкі ды сведчанні, можна меркаваць, што зялёны штраль займаў прастору ў правым крыле комплексу ўздоўж тунэля пад цяперашнім двухпавярховікам Мажасіс тэатра, малога тэатру, і, адпаведна, вокны цукерні выходзілі ў сярэдні ўнутраны двор і, уласна, на вуліцу Міцкевіча. Цяпер гэты пункт пазначаецца як праспект Гедыміна 24. Кракатук. Зялёны лічыўся філіяй белага штраля. Слухайце сэрую 56-ю. І афіцыйна зваўся гэтак жа элементарна – К-штраль. Толькі што іхныя адрэсы адрозніваліся, як і тэлефонныя нумары, праўда, адной лічбай. Белы 467, зялёны 468. І тут таксама не ад моманту заснавання, канешне, гучэў джаз. Хур Дана спявае на словы Юліяна Тувіма, якому мы таксама адвялі асобны выпуск. Halo, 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 halo. Proszę? Nie słyszę. Kogo? Nie rozumiem. Wadziu, ubóstwiam, powiedzieć ci nie umiem. Pan miał oddać, panie Sztycki, pan nie oddał, panie Sztycki, pan jest zbrodniarz, panie Sztycki. Czego pan się drzesz? Kocham, zrób ze mną co chcesz. Co? I pan mnie też. Ja, proszę pani? Nie, proszę pani. Tak, proszę pani. Skąd, proszę pani? Nie nudź pan dosyć. Jak cię mam prosić? Panie Sztycki, pan jest ham. Rozkosz ci szczęście dam. Halo, no halo, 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 ani rusz. H-A-L-L-O i już. Bandziu, aniele. Niech się pan odczepi. Gdzie są pieniądze? W Ziemiańskiej będzie lepiej. Pan miał oddać, panie Sztycki. Mój aniele seraficki. Tu nie klub izraelicki, panu klepki brak. Sługa, uszanowanie. A pana niech szlak. Nie, tu Lombard, tak. L jak lody, O jak ody, M jak mama, B jak brama, A jak apteka, R jak Rebeka, D jak wie pan kto jak Dan. D nie te. Zrozumiał pan? Lombard, nie Lampard, L-O-M-B-A-R-D. Kocham Lombard, powiesz się. L-O-M-B-A-R-D. Kocham Lombard, powie się.
Белы і зялёны штраль знаходзіліся на розных віленскіх вуліцах, але суседнічалі ў газетных рэклямах. У 1910-х на кліентаў беларусаў цукерні таксама разлічвалі, цытую на мове арыгіналу. Найлепшая цукерня ў Вільні Казімера Штраля, Вялікая вуліца нумар 30 проціў пошты, Ягораўскі праспект нумар 22 каля гасцініцы Брысталь. На Ягораўскім праспекце штодзень іграе музыка ад 6:30 гадзіны вечара. Наяўнасць жывой музыкі была істотным адрозненнем у напаўненні гэтыя пары штраляў. Супольная рэкляма 1933 году ўжо па-польску таксама акцэнтавала ўвагу на цодзенных концэртах у зялёнай цукерні і салодкай прадукцыі ўласнага вырабу. Арыентырам магло служыць і такое вызначэнне. Зялёны штраль на вуліцы Міцкевіча за гатэлем «Жорж». У другой палове 30-х маглі казаць Кавярня штраля побач з радыёстанцыяй. Кракатук. з кронікаў зялёнага штраля. Восень 1912 году. За гістарычным столікам у зялёным штралі, дзе кожны дзень збіраліся дэмакраты ўсіх народаў краю, паўстала думка стварэння польскай газеты, якая пашырала бы ідэі дэмакратыі і краёвасці. На гэтым паразумеліся палякі і беларусы. Піша Антон Луцкевіч, які прадстаўляў разам з братам Іванам беларускі бок газеты «Кур'ер краёвы». За папулярныя карыкатуры ў выданні адказваў Віленчук і прэкурсор польскага коміксу Каміль Мацкевіч з творчым імем Каміллюс. Кронікай займаўся зноў жа беларускі драматург Францішак Аляхновіч. Крэда газеты, надрукаваная ў першым нумары. Чытачам. Мы перажываем хвіліны, якія могуць выклікаць глыбокі пералом у жыцці нашага краю. Хмары горшыя за ваенныя збіраюцца над нашым гарызонтам. На зямлі, дзе жыве столькі народаў, з кожным днём пашыраюцца спрэчкі і бойкі. Праца для народа і праз народ. Творчая праца ў згодзе – вось дарога да вызвалення. З такой устаноўкай «Кур'ер краёвы», як ідэя ўзнікла ў зялёным штралі, пратрымаўся да пачатку Першай сусветнай вайны. Віленскі квартэт «Святы Георг» з суседняй лакацыі грае марш інтэрмэца з аперэты «Пупсік», запіс 1913 году. Бадай што першым з беларускіх літаратараў зялёны штраль апісаў Максім Гарэцкі, даўшы лякацыі іншае імя. Гэта адзначыў у сваім артыкуле пра Вільню ў беларускай літаратуры той жа Антон Луцкевіч. Гэта ўсё яшчэ сталіца беларуска-літоўскай дзяржавы, гэта сэрца абшырнага краю з яго 4 нацыянальнымі групамі – беларусамі і літвінамі як аўтахтонамі і жыдамі ды палякамі як прымакамі. Вільня, якую нам дагэтуль прадстаўлялі, гэта сінтэз культурных і ідэйных уплываў усіх гэтых нацыянальнасцяў, пакрыты зверху па костам даваенныя маскоўшчыны. Так прадстаўляецца Вільня і Максіму Гарэцкаму, які ў Антоне дае нам кінематаграфічны абразок віленскага жыцця на фоне кавярні зялёнага штраля. Кракатук. Аповесць «Антон» з падзагалоўкам «Абразы жыцця» і сюжэтам падобным да старазапаветнага датуецца 1914 годам і месцам дзеі ўсёй яе 12 главы становіцца зялёны штраль, вобразна перайменаваны Гарэцкім у славянскую кафейню. Ідуць, чалавек у чырвоным абшыты залатымі гузамі і шнуркамі з паглядам маючага крадзеную душу адчыняюць і зачыняюць шкляныя дзверы под белымі буйнымі літарамі «Славянская кафейня Блазя». Ідуць, а ў сярэдзіне нясецца ззаду музыка, і за столікамі людзей, бесталач, гам, шум, і ўсё музыка стройна, прыгожа, сквярэцца сярод яго, бегаюць ува ўсім белым з праборамі на аблізанай галаве чалавекі, носюць, што закажаце, кофе, чай, вада, пірожныя, цукеркі, шакалад, тау, газеты, палітыка, ну да. Настрой працягне духавая аркестра Віленскага гарадскога тэатру. Запіс 1910 года.
Максім Гарэцкі нават пералічае столікі ў зялёным штралі ўзору 1914-га. Затым, што на відне маладыя адзіноткі, далей ахвіцэрскі столік, столік газетных рук, звёзданосцаў, романтыкаў, тоўстых. За столікам у кутку польскі публіцыста, маскоўскі дэмакрат і беларускі аўтар. Гэтыя трое абмяркоўваюць газетную навіну пра тое, што на Магілеўшчыне бацька забіў сына, спрабаваў забіць дачку, а пасля забіў сябе. Гаворка пра галоўнага персанажа аповесці Антона Жабона. Навіна падштурхоўвае суразмоўцаў да дыскусіі пра тып новага беларуса як новага чалавека, які, памірыўшы ў душы старое з новым, стане ўладаром будучыні. Кракатук. Цягам размовы Гарэцкі кантрапунктам абазначае, бяручы ў дужкі, гукавы фон. Дзынг, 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 ляп-ляп-ляп. Вядома, яшчэ зарана для джазу ў Вільні перад пачаткам Вялікай вайны. Музыкі цягнуць серэнаду Шуберта. Нейкае прыгажуння журналам «Музыка» ў руках наставіла вуха, віяланчэліст загледзеўся туды і сфальчаваў. Яна сказіла ссохлыя губы. Артыстка і педагог Паўліна Мядзёлка ва ў сваіх успамінах пацвярджае, што Максіма Гарэцкага цягам 1912-14 гадоў можна было часта напаткаць у зялёным штралі. Прычым Гарэцкі завітваў у кавярню не адзін, а ў кампаніі з паэтам Змітраком Бядулем і драматургам Леапольдам Родзевічам. Яны з намі, дзяўчатамі, ніколі не танцавалі, здаваліся нам вельмі сур'ёзнымі, а Гарэцкі да таго ж і сарамлівым, маўклівым. Кракатук. Што тычыцца музычнага напаўнення ў зялёным штрале пачатку 10-х, то Паўліна прыгадвае, што седзячы за кубкам чорнай кавы, можна было паслухаць Чайкоўскага, Лянкавала, Масне у выкананні квартэта пад кіраўніцтвам вядомага віяланчаліста Тхоржа. маецца на ўвазе Францішак Тхуш, упершыню згаданы намі на самым пачатку шпацыру ад ратушы да Лукішак. У серыі 56-й. Пан прафесар браў удзел у смычковым квартэце імя Манюшкі, а пазней сабраў уласны джаз-бэнд. Танец «Медытацыя» Жуля Масне з дарэвалюцыйнай кружэлкі. Асабліва з музыкі ў зялёным штрале Паўліне Мядзёлцы, паводле ейных слоў, як і Янку Купалу, падабалася песня «Мув до мне ешчэ». Аднойчы, калі названая пара ў кампаніі сяброў піла каву ў гэтай цукерні пад акампанемент тхужавага квартэту, Паўліна звярнулася да паэта. «Яначка, зрабі ты пераклад гэтай песні». І ён тут жа паклаў на столік лісток паперы і праз некалькі хвілін перадаў мне гатовы пераклад. Пасля не раз ён прасіў мяне праспяваць гэтую песню на беларускай мове, я і дагэтуль яе памятаю. «Пяі ты яшчэ мне за такою песняй», уздыхаў я доўга, чакаў, як прадвесня, голас твой лечыць мне ў душы цярпення. «Пяі ты яшчэ мне, пяі ты яшчэ мне, пяі ты яшчэ мне, людзі нас не чуюць, голас твой дзіўна песціць і галубіць, у душу маю ўносіць прасвятленне. Пяі ты яшчэ мне, пяі ты яшчэ мне». Кракатук. Арыгінал зараз пачуем. Паводле лічбавай бібліятэкі польскай песні, тэкст «Мув до мне ешчэ» аўтарства Казіміжа Пшэрвы Тэтмаера існуе ў 4 варыянтах, а музыку да гэтых слоў складалі
5 кампазітараў, у іх ліку нараджэнцы Беларусі Мячаслаў Карловіч і Чэслаў Неман. Мы ж паслухаем версію Наполеона Рудкоўскага, які пазначаны зноскай у сцежках жыцця мядзёлкі. Менавіта гэтая мелодыя гучэла ў зялёным штрале. Спявае Вікторыя Кавэцкая, якая працавала ў вялікім тэатры Вільні ў сярэдзіне 1920-х. У мемуарах «Сцежкамі жыцця» Паўліна Мядзёлка дае цэлы спіс сталых беларускіх кліентаў зялёнага штраля, і ў ім не толькі ўжо названыя. Тут можна пабачыць цікавых людзей, паэтаў і пісьменнікаў, акцёраў тэатра, жывапісца Рушчыца, карыкатурыста Камілюса, скульптара Янкоўскага. Тут часта можна сустрэць Янку Купалу, Змітрака Бядулю, Максіма Гарэцкага, Леапольда Радзевіча, апошнія часта хадзілі ў траіх, Уладзю Станкевічанку, неразлучную з Косткай Буйла, ды ці мала каго. Кожная група мела свой асобны столік. Пацвярджае пані Паўліна і дадае ў пералік частых наведнікаў зялёнага штраля кампазітараў, датычных да беларускага культурніцкага руху ў Вільні, Людаміра Рагоўскага і Канстанціна Галкоўска. Кракатук. У каментарах да поўнага збору твораў Янкі Купалы сцвярджаецца, што наступныя радкі 1915 году аўтар адрасаваў менавіта зялёнаму штралю, хаця той і не размяшчаўся ў сутарэнні. Так зноў
знёўдаўся па вуліцы і сам згараў сабе. Іду і чую, тут з-за муру ў сутарэнні рагоча музыка, як сумасшедшая ў кляцьбе, пад музыку брашчанне ног, грудзей хрыпенне, з нявольніцай нявольнік тут танцуе на забой, пад здзекам рабскія свае сагнуўшы шыі. І гэтак далей. Тым не менш, можна дапусціць, што праз пасярэдніцтва зялёнага штраля нарадзіліся песні Галкоўскага на словы «Купалы», «Бядулі», «Буйло». Наступны верш, які, дзякуючы кампазітару, стаў гімнавым спевам, быў завершаны Купалам у год адкрыцця зялёнага штраля. Спявае Міхала Забайда-Суміцкі. Паўліна Мядзёлка адзначае, што ў адрозненне ад чырвонага штраля ў зялёны пускалі не ўсіх. З аднаго боку, такі парадак быў даволі добры. Не сорам было і дзяўчыне пасядзець за столікам, ніхто яе легкадумным словам не пакрыўдзіць, аднак гэта ахова чыстай публікі часам пераходзіла свае межы. Далей Мядзёлка апісвае канфліктную сітуацыю, у якую мусіў умяшацца ўласна Казіміш Штраль. Швайцар упарта не прапускаў у цукерню ейную маці, бо тая у адрозненне ад дачкі не з'яўлялася сталай наведніцай і на галаве мела не капялюш або берет, а паркалёвую хустачку. Выклікалі самога Штраля, і такі скандал яму ўчынілі, што сам пабег да дзвярэй, папрасіў маці прабачэння і правёў яе ў залу. Кракатук. З кронікаў зялёнага Штраля. Восень 1914 году. Іван Луцкевіч за кубкам чорнай кавы прапаноўвае Паўліне Мядзёлцы стаць кампаньёнкай княгіні Магдалены Радзівіл, чый муж-авантурыст Мікалай Радзівіл прымаў удзел у каланіяльнай вайне ў Афрыцы, пасля пайшоў добраахвотнікам на японскую вайну, а ў вялікай вайне загінуў. Далей танга на словы Ежы Вальдена, у біяграфіі якога, як мы памятаем, быў савецка-беларускі этап. Namiętności
Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Зялёны штраль у міжваенні. Звернемся зноў жа да ўмоўных кронікаў трэцяга дзесяцігоддзя. Аб'ект нашай увагі перыяду сярэдняй Літвы згадваецца Сяргеем Пясецкім у жыцці раззброенага чалавека ў сувязі са сваёй більярднай залей, дзе гуляў персанаж Колька з Менску. Мяркуючы па словах паэта Канстанта Калякулямбра Галчынскага, гэты штраль захаваў сваю більярдную спецыфіку і пазней, прыцягваючы майстроў кія. Згодна з гандлёвымі рэестрамі, па стане на 1926 год саўладальнікамі фірмы акром Казімежа Штраля былі яшчэ 3 асобы. А ў сакавіку наступнага году пан Казімеж, які неаднаразова згадваўся ў прэсе як філантроп, сканаў. Ягоная установа таксама ладзіла дабрачынныя акцыі, да прыкладу, збіраліся нават грошы на папяросы для навабранцаў. Паводле ўспамінаў Богдана Кавэцкага, менавіта ў зялёным штрале Віленчук, польскі палкоўнік Аляксандр Прыстар набываў каробкамі чакалядныя цукеркі для прэзідэнта Літувійскай рэспублікі Антанаса Смятоны ды іншых літувійскіх ураднікаў. Можа нарэшце наступіць згода між дзяржавамі, бо народы брацкія. 4 ліпеня 1928 году у віленскай газеце «Сцяг працы» выйшаў палітычны фельетон «Дзіўное вяселле» пра нібыта шлюб 2 мужчынаў-лайдакоў псеўда-беларускіх дзеячоў. Калі што, паводле патрэбы напішуць пра бальшавікоў, што там з голаду ўсе памёрлі, адныя камуністыя засталіся. І гуляй, сколькі душа хоча, да штраля, туды-сюды. Знаўца віленскіх міжваенных кавярняў, журналіста Рапалас Мацконіс, не любіў зялёны штраль. Па-першае, яго парог рэдка пераступалі прадстаўнікі пяра або пэндзля, а тым больш сцэны. Па-другое, кава тут не адрознівалася асаблівым араматам. Па словах сведкі, некаторыя ягоныя знаёмцы тут замаўлялі не каву, а піва ў вялікіх куфлях і толькі з пенай. Кліентура за польскім часам істотна змянілася. Жанчыны, асабліва з вышэйшых сфераў, у гэтай кавярні з'яўляліся рэдка. Большасць гасцей складалі мужчыны, нават старога ўзросту. Гэта былі купцы, гандляры, якія ў спакойнай атмасферы вырашалі справы. Уласна тут шукалі шчасця найбольш люксавыя дачкі Карынфу, прапануючы свае паслугі. То бок прасталыткі. У 1930-х віленскі кур'ер геранізаваў, што штраль на Міцкевіча 22 пазелянеў ад зайздрасці да поспехаў чырвонага на тае ж вуліцы, бо меў меншую наведвальнасць. Хаця ў пэўныя гадзіны таксама перапоўнены, як і цукерня Рудніцкага. Кракатук. Разам з тым Мацконіс уключаў зялёны штраль у асноўную чацвёрку месяцаў для сустрэчаў разам з белым, чырвоным штралем і ў Рудніцкага, пра якія мы дэталёва распавядалі раней. Выглядалі яны зусім не раскошна, бывала гадамі не рамантаваліся, з пачарнелымі ад цыгарэтнага дыму столямі і сценамі. Дзіўна, але нам, заўсёднікам кавярняў, было абыякава, і мы не крыўдзіліся на ўладальнікаў. Для нас было важным іншае, спакойная, нікім не парушная атмасфера. Штодзень, у адзін і той жа час мы збіраліся ў кавярні, каб правесці некалькі гадзінаў гэтай атмасферы. Прыходзілі журналісты, пісьменнікі, акторы, мастакі, увогуле аматары бавіць час у кавярні. Збіраліся літувісы, палякі, беларусы, расейцы, а ў нейкі перыяд нават габрэі. У прэсе мы накідваліся адзін на аднаго, як раз'юшаныя пеўні, вырываючы пёры. А ў кавярні за філіжанкай кавы абмяркоўвалі спакойна, як сябры. Можа быць, гэта дзіўна, але менавіта так усё і было. Піша Рапалас, а спявае Адам Астон. Czarna kawa, zastawa na dwoje nas, rozmowa gotowa i flir.
Czarna kawa, zabawa, tak mija czas, porywa nas życia wir. Życie na dancingu tym, jak bajka jest, i krótki, piękny sen. Dni mijają pośród czarujących fiest i pełnych wrażeń scen. Czarna kawa, zastawa na dwoje nas, rozmowa gotowa i flirt. Czarna kawa, zabawa, tak mija czas, porywa nas życia wir. Życie na dancingu tym, jak bajka jest i krótki, piękny sen. Dni mijają pośród czarujących fiest i pełnych wrażeń scen. Czarna kawa, zastawa na dwoje nas, rozmowa gotowa i flirt. Czarna kawa, zabawa, tak mija czas, porywa nas życia wir. Пра белы і чырвоны мы ведаем, але ці гралі джаз у зялёным штрале. Сваім меркаваннем дзеліцца гісторык літовіцкага джазу Рута Скуденя. Был и белый штраль, и какой-то там другой. Зеленый. Да. И у них, я думаю, что были ансамбли, были музыканты, это, конечно. О Вильнюсе мы знаем очень мало. Надо искать, мне кажется, архивы в Польше. Музычнае начынне зялёнага штраля, натуральна, змянялася згодна з павевамі моды. Працытую пару слупкоў з вершаванага цыклю «Падарожжа» Міхася Машары. В окно адчынена. Я бачу тлустых аголеных жанчын. Няшчыры смех, джаз-банд звенячы з юрлівым рогатам мужчын. І заля пышна так прыбрана, каўры, крышталы, серабро. А колькі красак растоптаных тут умирае под столом. Тэкст апублікаваў віленскі беларускі часопіс «Калоссе» ў 1936 годзе. Адразу ж зрэагавала мясцовая польская прэса. Кракатук. У сваім артыкуле «Як працуе поэта беларускі» кур'ер віленскі прадставіў падрадкоўнік агучанага фрагменту, дадаўшы з'едлівыя каментары. Уражанне дзіўна непасрэднае і наіўнае. Гэтаму дзіцяці беларускай вёскі нашая бедная Вільня падаецца якімсьці сучасным бабілёнам. Паэта ходзіць вуліцамі места і заглядае ў вокны кавярні. Хто з вільнянаў здагадаецца, што гэта апісанне нашае убогае цукерне зялёны штраль, дзе падлогу часам пасыпаюць пілавіннем, як у савецкай сталоўцы, а не завялымі кветкамі, якія стварыла фантазія гэтага маладога хлопца з вёскі. Дадам, што Машара сустрэў жорсткую крытыку і ад свайго беларускага калегі Максіма Танка. У артыкуле «Досыць бездарожжа», надрукаваным газетай «Наша воля» ў тым жа 1936. Танк указаў на інтэлігенцка-распоўзлае какетнічанне аўтара і на хвароблівую бесхрыбётнасць. У якасці ілюстрацыі вальс, што меўся і ў рэпертуары нашага ранейшага персанажа Казіміжа Крукоўскага, але тут спявае Станіслаў Ратальд. Кавярні сталым гостем был, сталь життя мял уtarty. Zwyczajnie od bezmyślnie żył, kobietki z wino karty. Kawiarnia domem była dlań, tam oddychał pierwszą salo. Przy boku Helek, Zosiek pań, wcale spać mu się nie chciało. Tarankiem w biurze, jak przez mgły, złociste roju smy.
З кронікаў зялёнага штраля 1930-х гадоў. Пра тое, што размоўнае пазначэнне кавярні прыжылося і замацавалася, сведчыць не толькі прэса, але і захаваны дакумент 30-х, надрукаваны віленскім супрацьсухотным таварыствам. Гэта запрашальнік на Вясенні дансінг у цукерні зялёнага штраля. Лістапад 1936 году. Арганізацыя «Польскі белы крыж» праводзіць імпрэзу «Чорная кава брыдж» у суправаджэнні дасканалага джазавага ансамблю. Таксама ў восень 36-га адзін з нашых гідаў, Рапалас Мацконіс, прыгадвае, што 200 студэнтаў, узброеных палкамі, сабраліся ў кавярні «Зялёны штраль» і патрабавалі, каб асобы габрэйскага паходжання былі выгнаныя з усіх музычных прадстаўленняў. Кракатук. што стала нагодай для праявы брутальнага антысемітызму. Мацконіс сведчыць, што мужчынаў у зялёны штраль сярэдзіны 30-х завабліваў жаночы септэт. На розных інструментах гралі 7 маладых кабетаў. Дырыгентка пасярод, а па баках па 3. Усе былі апранутыя ў даўгія белыя сукенкі і падчас выступу заўжды стаялі ў адным шэрагу. Здалёк яны выглядалі як 7 свечак. Аўтар намякае на юдэйскі ханукальны падсвечнік. Не ведаю, як доўга гэтая сімвалічная аркестра з 7 прыгожых кабетаў забаўляла публіку. З эстрады яна знікла падчас антысеміцкага пагрому. Калі адміністрацыя патлумачыла завітаўшым гасцям з розных студэнцкіх карпарацыяў, што з септэтам заключаны кантракт да пэўнай даты, то тыя паабяцалі вярнуцца па яго заканчэнні, каб пераканацца, што іх патрабаванне выкананае. Пан Рапалас заўважае, што беларусы ў гэтай акцыі не ўдзельнічалі. У асноўным гэта былі студэнты-палякі з Познані, які лічыўся тады ў Польшчы цэнтрам нацыянал-сацыялістычнай актыўнасці. Засмучаныя аркестранткі ў той вечар граць не змаглі, праз некалькі дзён пакінулі зялёны штраль назаўжды. З таго часу лякацыя яшчэ больш дэградавала, канстатуе аўтар успамінаў. Дарэчы, засталіся звесткі пра тое, што ў лютым 1938 году адміністрацыя заангажавала калектыў з Познаня пад кіраўніцтвам паноў Калішака і Рачынскага. Магчыма, гаворка пра мультыінструменталіста Казіміжа Рачынскага, які раней у 20-х адзначыўся ў складзе «Оаза» джаз Генрыка Гольда. Tylko samo razem umiem być szczęśliwy, kiedy ciebie nie ma, próżno chcę się kryć. Kiedy ciebie nie ma, świat jest nieprawdziwy. Kiedy ciebie nie ma, nie chce mi się żyć. Kiedy jesteś przy mnie, całkiem blisko, znów jest dobrze wszystko. Tylko samo razem umiem być szczęśliwy, kiedy ciebie nie ma, nie chce mi się żyć. Tylko z tobą razem umiem być szczęśliwy. Kiedy ciebie nie ma, próżno chcę się kryć. Kiedy ciebie nie ma, świat jest nieprawdziwy. Kiedy ciebie nie ma, nie chce mi się żyć.
kiedy jesteś przy mnie całkiem blisko, znów jest dobrze wszystko. Джим і Джилл. Аркестра пад кіраўніцтвам Гендрыка Гольда прадставіла сваю адаптацыю ангельскага фокстроту. Іншы віленскі студэнт Гендрык Багаслоўскі ў кнізе «Хэн за Анемным» піша, што прыходзіў да зялёнага штраля выключна дзеля музыкі. Паколькі мы былі студэнтамі, то не мелі грошай, каб сядзець у кавярнях, таму часцяком карысталіся запрашэннямі Юрка Бернацкага, які жыў побач з цукерняй Казіміжа Штраля. Яна славілася першаразраднай джаз-аркестрай. Як правіла, прыходзілі мы да калегі над вячоркам, на змярканне, каб уладкавацца ў выгодных фатэліках і паслухаць прыемную музыку. Кракатук. Напрыклад, Віленчукоў. Джаз-бэнд «Віленчыцы» выступаў у зялёным штрале ў сярэдзіне 30-х на чале з Леонардам, альбо па-наску Леанардам Ільгоўскім. Для сваіх папросту Лёва, альбо Лёвка. У Варшаве легенды пра гранне Віленчукоў хадзілі яшчэ да таго, як яны апынуліся ў польскай сталіцы. Адначасова, можна сказаць, у суседнім памяшканні пан Леанард кіраваў танцавальнай аркестрай віленскай станцыі польскага радыё. І зноў мушу праанансаваць. Адзін з будучых выпускаў пра ягоную постаць тут мы ўжо не змесцімся, пакуль толькі дам некалькі рысак. Знаўцы ставяць Ільгоўскага ў адзін шэраг з нашымі ранейшымі героямі Эддзі Рознерам, Зыгмундам Карасінскім, нямногімі існымі джазменамі ў другой Рэчы Паспалітай, якія адпавядалі дадзенаму тэрміну. Прамое пацверджанне таму удзел аркестры Ільгоўскага ў вялікім фестывалі лёгкай музыкі ў Варшаве. Болей за тое, Ільгоўскі супрацоўнічаў з братамі Рознерамі, далёкімі кузэнамі Эддзі, а таксама з братамі Хаарамі, якія пазней увайшлі ў касцяк першыя джаз-аркестры беларускай эстрады. Як вялікі прыхільнік Гудмана, Міллера і Эллінгтона, Ільгоўскі пісаў уласную танцавальную музыку, валодаў рознымі інструментамі, хаця асноўным стаў альт-саксафон. Быў здольны да імправізацыі на ім. Акром Вільні і Варшавы, Ільгоўскі паспеў папрацаваць у згаданых сёння Друскеніках, у Кракаве, Крыніцы ды на паўвыспе Хэль. Але апошнім ягоным пунктам усё ж стала Вільня. Спявае Вераніка Ігнатовіч, больш знаная пад псеўданімам Белл. Паштоўка з Вільні ў канцэртовай версіі. Słyszę jeszcze jak z katedry w górze gdzieś biją dzwony. Widzę pomnik Mickiewicza w purpurze. Sztral zielony i czerwony, uliczki pokrzywione, a za chwilę jest przede mną wzgórze. Idę zboczem Antokolu coraz wyżej. Wszędzie zieleń, wszędzie kwiaty, słońca jasny blask. A tam dalej toną w słońcu białe krzyże. I kukułka, kuka, kuka, raz po raz. З хронікаў зялёнага штраля. Красавік 1939 году. У пальмавую нядзелю зялёны штраль будзе патанаць у патоку кветак, абяцаў віленскі кур'ер. Канцом снежня 40-го датуецца апошняя, так бы мовіць, прыжыццёвая згадка цукерні ў прэсе. Аб'ява запрашала: сустрэча новага году ў зялёным штралі да ранку, джаз, выступы артыстаў, танцы, клічнік. У новым годзе колішняя цукерня Казіміжа Штраля стала закусачнай нумар 3, пэўны час з марляй замест шыбаў. Пасля вайны закусачнай нумар 7, а з лістапада 1950-го цэнтральным гастраномам Вільні, які, нягледзячы на перапляніроўку, захоўваў элементы першаснай унутранай аздобы, шкляныя вазы і нават касавыя апараты. Часопіс «Смотрис» піша, што былая адміністратарка зялёнага штраля знайшла сабе новую працу побач у радыёкамітэце, прыбіральшчыца. Кракатук.
Адметна, што за мінулы час зялёны штраль кардынальна змяніў кантамінацыю ў беларускай літаратуры з негатыўна-крытычнай, як у Гарэцкага, Купалы і Машары, на пазітыўна-легендарную. Гэтак паэтка Таццяна Сапач у 1991 годзе выказала пажаданне: «Хай собіць спаткацца нам у зялёным штрале аднойчы пасля бескалёрнай нямой зімы. Тут нашыя цені адныя без нас блукалі. Тут нашыя цені зараз жывыя, хоць мёртвыя мы». У сваю чаргу Міхала Немпадыста ў эсэ пра каву ў 2013 годзе параўнаў зялёны штраль з Fiddler's Green, мітычнай ангельскай выспай, дзе пад скрыпку забаўляюцца душы маракоў, якія не вярнуліся з мора. Душы нашых паэтаў спачываюць у зялёным штрале, і там заўсёды хапае кавы. Міхал і Таццяна таксама знайшлі сабе тут месца за столікам. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Oj, stawaj synowo, już że się wyspała, idź ugotuj kawę dla swego Michała. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Nie będę wstawała, kawę gotowała, czegoś twego syna do mnie przysyłała. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Ja nie przesyłała, czysta maleczała, wciąż przed moim synem się prezentowała. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Cukierki fundował, prezenta kupował, kwiatki mnie przysyłał, złoto obiecywał. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Malowałaś wargi, włosy przypletałaś, starałaś się, żeby panu nie zostałaś. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Panną nie zostałam, teściowe dostałam, żebym ja wiedziała, to bym go nie miała. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Dawałaś całusy, pieszczyłaś po uszy, uściski dawałaś, głowę zawracałaś. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj, raj, daj, daj. Nie złość się, mamulu, bo tylko żartuję. Ja zaraz powstaję, kawę ugotuję. Rum teraj, raj, daj, daj, rum teraj.